Свята дажынак аграрыі Пінскага района сёлета адзначылі ў вёсцы Жытча. Гасцямі мясцовага дома культуры сталі тыя, хто дасягнуў найлепшых вынікаў ва ўборцы ўраджаю на рыхтоўцы кармоў. На ганаровых месцах дзесяткі спецыялістаў аграпрамысловага комплексу района. От комбайнеров до галоўных агрономаў, от водителей до кіраўнікоў прадпрыемстваў. В этом году мы сумели значительно увеличить валовый сбор зерновых и зернобобовых культур. Наблюдается неплохая положительная динамика по продукции животноводства, поэтому в целом сельскохозяйственный год для Пинского района можно назвать удачным. Если взять Пинский район, 50% в городе, не только в районе, а в городе Пинске, это перерабатывающая промышленность. И сегодня основа экономики Брестской области – это село. Поэтому это праздник всей Брестской области. Сярод сёлетніх пераможцаў штогадовага аграрнага спаборніцтва і кіраўнік таварыства Лапаціна Сергей Крыльчук. Для яго гаспадаркі год выдаўся складаным, хлеб прыйшлося літаральна адрываць ад зямлі. Але ўсё ж агульны вынік уборачнай кампаніі аказаўся неблагі. Эти итоги в этом году нас радуют. Мы по зерну неплохо вышли и достойно с кормами. Так что поводом для отдыха. Отдых будет впереди, надеюсь. Наколькі плённым можа быць сяброўства не толькі ў жыцці, але і на працы, даказаў экіпаж камбайнераў таварыства Ахова, які ў час сёлетняй кампаніі на айчынным камбайне намалаціў больш за 1500 тонн зерня. Для вас дожинки – это личный праздник? Очень хороший праздник. И мы всегда наш комбайн, у нас шестой год комбайн, он всегда самое мало намолачивает 1000 условно. Абсалютным лідарам маладзёжнай гонкі стаў выпускнік Пінскага аграрна-тэхнічнага каледжа 18-гадовы Степан Будгусаім. Вадзіцель таварыства Ставокская на мазе перавёз 1366 тонн зерня, за што і атрымаў прызнанне і грашовую прэмію. Планы не строю, собираюсь в армию идти, дальше как получится. Калі Сцяпан са сваёй будучыні яшчэ добра не вызначыўся, то прыклад моладзі, якая зараз жыве ў вёсках, дэманструе. Працаваць у сельскагаспадарчых прадпрыемствах ёсць каму і сёння, і заўтра. Те люди, которые сделали свой осознанный выбор, связали свою жизнь с сельским хозяйством, это непростой труд. Поэтому эти люди действительно искренне преданы земле, искренне преданы Пинскому району. И мы, безусловно, со своей стороны всячески это приветствуем и поддерживаем. Татьяна Будгусаім, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».